чому увогуле я вірші свої не називаю віршами, я їх називаю віршанятками. От яны нібито тыя віршаваныя птушечки, які повинні полетіти в ваше серце. І для іх вялікая радасць для моїх віршаняткаў, калі ваше серце адчиняецца ім насустрач. Дык вось я вам пачытаю некалькі сваіх паштовачак з віршаняткавай дзюбкі да розных святаў. Вось, напрыклад, ёсць такое цудоўнае свята Міжнародны жаночы дзень, але я яго так не называю. Я з дзяцінства прызвычаілася гэта свята называць матуліным днём, бабуліным днём. Ну так гучыць цяплей. Матулі, бабулі, дачушкі, унучкі, сяброўкі, каб сонейка лашчыла светлыя вашы галоўкі, вы будзьце, як мілыя кветачкі, краскі, самыя першыя, з вочкамі, яснымі, свежыя, любыя. Ясная ночь, благословенная казка, мы чакаем цябе, завітай, калі ласка. Колькі Божых дароў, колькі цудаў здзяйсненняў, за святочным столом, у святочным адзенні мама, тата і я, і бабуля з дзядулем. Дарагая сям'я, мы ізноў калядуем, мы спяваем ізноў, што Христос нарадзіўся, мы віншуем сяброў, каб усім дазваніцца, ад святой навіны, каб навек парадніцца. Нашы сэрцы званы на каляднай званіцы, а пад снегам цвітуць у душы незабудкі, і паштоўкі лятуць з віршаняткавай дзюбкі. Мой анёл у акне замірае сняжынкай і частуюць мяне залатой мантарной. Сцішыўся дзень, адшумелі віхурай падзень, крок за крокам, і зноў для мяне твои песни спявай надею. Не сумуй ты по мне, мой анёл, будем верить у нашу сустрэчу. Быццам маю святым надол, сыпле зорачкі, снежны ветер. Я вельмі веру в вашу